Прывітанне, сябры. Сёння мы з вами зноў звернемся да знешнасці чалавека і гаворка пойдзе пра валасы. Усе мы з вами розныя, але адначасова, безумоўна, прыгожыя. Але ж усё адно не ўсім падабаецца тая знешнасць, якой іх надзяліла прырода. Як выправіць сітуацыю? Самае простае – пайсці ў цырульню і зрабіць новую прычоску. І тут, пераважна для дзяўчат, паўстае вельмі вострае пытанне. Якой будзе новая стрыжка? З чупрынай ці без яе? Што такое чупрына? Па-руску яна вядома нам як чолка. Яшчэ яе называюць у нас грыўка. Дык вось, калі прыгажуні вырашылі, што чупрыне быць, тады адразу на нашых дзяўчат зноў сыпяцца пытанні. Якой жа быць чупрыне? Прамой, доўгай, кароткай ці касой? Я вам так адкажу. Галоўнае, каб яна падабалася вам. І не звяртайце ўвагі на тых, хто кажа: «Ой, табе не ідзе». Яны проста вам зайздросцяць. Да сустрэчы, сябры, новых прычосак і нясумных дзён.